Звыш мільёна квадратных метраў жылля плануюць пабудаваць сёлета ў Мінскай вобласці. 4 новыя шматпавярхоўкі ўзвядуць і ў жодзіне. Амаль 300 сямей атрымаюць ключы ад новых кватэр. Акрамя гэтага, у горадзе машынабудаўнікоў плануюць наладзіць і новыя імпартазамяшчальныя вытворчасці, чым сёння прываблівае адзін з самых буйных прамысловых цэнтраў вобласці, ведае Александр Хравец. А ва ўласныя 80 квадратаў сям'я Каўпаевых заехала всяго 2 месяцы назад. А да гэтага 10 гадоў шматдзетная сям'я жыла на здымных кватэрах. Сёння ж у кожнага свой пакой. С отделкой все поклеено было, покрашено, пошпаклевано, все хорошо отделано. Мы довольны. Вот, не пришлось ничего делать. Заехали, все поставили, как говорится, и живем. Здесь, конечно, все хорошо, но вот школы бы не мешало. 8-й микрорайон самый молоды и густонаселены ў Жодзіне. Тут проживаюць каля 10 тысяч жыхароў. Проблему со школой и детячим садком вырашаць у наступным годзе. У нас здесь по проектам детальной планировки предусмотрено строительство школы и детского сада. Школа 720 мест, детский сад на 230 мест. Как мы видим, вот эта территория как раз ограждена, это планируется и строится, начинается строительство. Сегодня в городе проживают звыш 63 тысяч человек. Штогод у новые кватэры заезжают каля 400 сем'яў. Только за апошнія 5 гадоў у Жодзіне пабудавалі звыш 200 тысяч метров квадратных жылля. Пятая частка – индивидуальная забудова. Сёлета ў горадзе машынабудаўнікоў плануюць увесці ў эксплуатацыю яшчэ як мінімум 4 шматпавярхоўкі на 310 кватэр. Основа экономики города – промысловый сектор. На территории Жодзіна 11 буйных прадпрыемстваў. Тут працуюць звыш 12 тысяч человек. Выпускаемую продукцию экспортуюць у 17 краін. Так, Ковальский завод цяжкіх штамповак сёння освоіў новый вид продукции и тем самым потяснил на рынку конкурентов. Заключили договор с КАМАЗом на производство лонжеронов. Это 38 миллиардов рублей. Это двухмесячный объем работы для кузнечного завода. Переговоры велись крайне тяжело. Но мы сумели доказать, что мы способны выпускать эту продукцию хорошего качества. И сегодня КАМАЗ уже прислал нам этот договор. Это как пример я привожу, что он полностью отдал, отказавшись от услуг Бельгии. Акрамя гэтага, актыўна ў горадзе развіваецца малы і сярэдні бізнес. Свайчасова на адным з заводаў асвоілі выпуск більярдных сталоў. Якасная і канкурэнтназдольная прадукцыя фабрыкі пастаўляецца ў 10 краін. Новыя эканамічныя рэаліі падштурхнулі вытворцу перагледзець таварныя пазіцыі. І сёння тут асвоілі выпуск новай прадукцыі – мэблі і нават караблёў. Вот это речное судно, маломерное, катамаранного типа, которая может использоваться как катамаран-круизер и как плавдача. Плавдача позволяет комфортно размещаться на борту этого судна 2-3 семьям и проживать на протяжении дней и недель. Таким чынам, жодзінцы плануюць падтрымаць развіццё беларускай рачной туріндустрыі. Тым больш, што ў параўнанні з аналагамі беларускія судны саступаюць канкурэнтам хіба што толькі ў кошце, амаль у 5 разоў танней пры такой жа якасці. Александр Харавец, Максим Кураш, агентство Теленовин.